Ёсць два кірункі ў дэмакратычных сілах зараз. Адзін кірунак кажа: слухайте, давайте усімі праўдамі, непраўдамі зацягваць Еўрапейскі Саюз у перамоўны трэк з Лукашэнкам, далучаць да амерыканцаў. Ёсць другая стратэгія, гэта наша стратэгія аб'яднанага пераходнага кабінета і большасці Коордынацыйнай рады і большасці інфраструктуры, створанай вакол дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычнага руху. Мы кажам, што хочуць зацягнуць Еўрапейскі Саюз на абед да Лукашэнку? Добра. А за гэтым сталом абедзеным якое блюдо будуць гатаваць? А гэтым блюдам будзе беларускі народ. Вы хочаце, каб быць блюдам? Я не. Мой адмоўны адказ. Я не хочу быць блюдам на гэтым стале. Я хочу быць суб'ектам. Беларускі народ павінен быць суб'ектам. Перамовы, калі павінны ісці, то павінны ісці толькі і выключна паміж наменклатурай і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, беларускім грамадствам. А Еўрапейскі Саюз фасілітуе гэтыя перамовы. Вось неразуменне суб'ектнасці грамадства, якое мы падтрымалі ў 2020 годзе, і хтосьці хоча ад гэтага адмавіцца, гэта будзе стратэгічнай памылкай. І гэта нельга дапусціць. Так, але калі мы кажам пра стол перамоваў, тэма, якая актыўна абмяркоўвалася сёння на канферэнцыі «Новая Беларусь», то каб рэжым Лукашэнкі сел за стол перамоваў з дэмакратычнымі сіламі, патрэбна паказаць, уласна, гэтую сілу і нейкі націск. Як вы разлічваеце гэта? Я згодны. Калі народ выходзіць на вуліцы, ён дэманструе сваю суб'ектнасць праз дзеянне. Сёння гэта ўявіць нерэальна. Давайте будзем рэалістамі. Але ёсць іншыя чыннікі. Ну, што з'яўляецца умовамі? Крызіс, першая умова, які ёсць у Беларусі. Эканамічны і палітычны крызіс, знешнепалітычны крызіс. Умова ёсць аб'яднанне беларусаў па вельмі галоўнай тэме. Мы все хочам 97% жыць у незалежнай дзяржаве. Мы не хочам, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Ці ёсць прагматычная частка наменклатуры, якая бы разумела, што трэба дыялог? Я ведаю, што так, ёсць. Колькі іх я не буду ацэньваць, але яна існуе. Нават той факт, што яны пайшлі на вызваленне палітзняволеных, разумела, што Лукашенко прымае канчатковае рашэнне, але працуе побач за гэтай справай шмат чыноўнікаў рэжыму. Яны разумеюць, бо без вызвалення не будуць адмяняцца санкцыі. Значыцца, гэта рабіць. І гэта трэба рабіць. А чацвёрты фактар – гэта донар нумар 1. Гэта Расійская Федэрацыя. І калі мы бачым гэтыя дальнабойныя санкцыі ўзброеных сіл Украіны, які наносяць вялікі ўрон, страты эканоміцы, гаспадарцы Расійскай Федэрацыі, НПЗ, Валберес, лагістыка, калі яны будуць павялічвацца, калі расіяне апошнія выпускі аблігацый федэральнага займу не могуць прадаць, бо ўнутры нават эканоміка не гатова выкупляць гэтыя каштоўныя паперы ўраду Расійскай Федэрацыі, гэта паказвае велічэзны крызіс у эканоміцы Расійскай Федэрацыі. Гэта значыцца, будзе пераходзіць яшчэ на большы крызіс на Беларусь, бо галоўным рынкам для Лукашэнкі з'яўляецца хто? Рынок што? Рынок Расійскай Федэрацыі. І вось у гэты момант, калі яго галоўны донар нумар 1 не будзе ў стане фінансава дапамагчы, вось у гэты момант можа адкрыцца вакно магчымасцяў. Гэта залежыць ад, конечно, ад развіцця падзей ва ўкраіне. У гэты момант я думаю, што і народ атрымае большую матывацыю. Гэта я не буду ідэалізаваць, што людзі выйдуць на вуліцу, але атрымае большую матывацыю ўключацца ў гэты працэс. Калі мы кажам пра падрыхтоўку гэтага вакна магчымасці для абмеркавання з рэжымам Лукашэнкі, для круглага стола, ці тут варта разлічваць ўсё ж такі на патэнцыял беларусаў у Беларусі ці перадусім на дыяспару? Я думаю, што сёння на дыяспору перадусім, але наступіць час і для беларусаў унутры. Сёння не. Гэта, напэўна, гэта рызыкоўна, гэта наступствы адпаведны будуць. Мы павінны падумаць, калі яно можа быць. Вось зараз, конечно, можа далёка да перамоваў па міры ў Украіне, хаця прэзідэнт Украіны Зеленскі казаў, што ён разлічвае да канца года, што яны пачнуцца. Я не выключаю такі сцэнар, што яны могуць адбіцца ў Мінску. Гэта вельмі хоча Лукашенко, і ён лабуе гэта ў Пуціна. Пуцін нават ужо даў згоду публічна. Пасля Валдая ён гэта пракаментаваў, пазней, праўда, не выдалілі гэтае выказванне Пуціна. Ён размаўляў Лукашенко аб гэтым з Коулам, з амерыканцамі, ён размаўляў аб гэтым і з Сі у Пекіне. Ён будзе дабівацца таго, каб у Мінску адбыліся перамовы. Зразумела, гэта падвышэнне суб'ектнасці Лукашэнкі, нам не цікава гэта. Але калі гэтага не пазбегнуць, і ў нейкі момант Пуцін тэлефануе Трампу і прапановуе: а давайте правядзем перамову ў Мінску. Што мы будзем рабіць? Вось тут мы кажам сёння. Я сёння сустракаўся з амерыканскімі дыпламатамі, мы сустракаліся з еўрапейскімі дыпламатамі учора з усімі спецпрадстаўнікамі, якія працуюць з дэмакратычнай Беларусі. Мы былі ў Берліне, у Парыжы, у Брусэлі. Мы ўсім давялі гэтую пазіцыю, што а чаму бы ў гэты самы дзень, калі будуць перамовы па глобальнаму міру у рэгіёне, бо гэта глобальная тэма, мір ва ўкраіне, спыніць гэтую вайну. І Лукашенко хоча быць падчас гэтых перамоў. Паставіць умову. Умовай з'яўляецца ў той жа самы дзень праводзіцца круглы стол
у Мінску дэмакратычныя сілы і номенклатура па выхаду з глыбокага унутрыпалітычнага крызісу. Бо калі Беларусь не будзе дэмакратычнай, калі Беларусь не пойдзе шляхам зменаў, калі беларускі народ не стане гарантыяй бяспекі, то Лукашенко нічога ніколі не згарантуе. Яму нават выгадна было б на гэта пайсці, калі ён рэальна не хоча уцягнення праз Пуціна ў вайну. Вот сёння прайшла інфармацыя, мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. 800 тысяч патэнцыяльна, пра гэта пішуць усе. Да? 2500 супрацоўнікаў на прадпрыемствах расійскіх наймаюцца, якія будуць займацца улікам ваенна абавязаных у Расійскай Федэрацыі. Вось як гэта пазбегнуць? Лукашенко скажа не Пуціну, а Пуцін яму газ перакрые, ён пачне ціснуць. Вось калі бы адбыўся круглы стол, і гэта быў агульны месседж грамадства і номенклатуры Пуціну, што сказаць? Што нацысты ў Беларусі? Давайте пойдзем вайной з нацыстамі беларускімі ваяваць, як ва ўкраіне? Зразумела, это хлусня, да, гэта прапаганда расійская. Таму мы павінны шукаць вось такія варыянты. Я лічу, што калі будуць перамовы нават у іншай краіне, мы павінны дамагацца, каб нашы еўрапейскія сябры паставілі ўмовы. У той жа момант перамовы з беларускім грамадствам пры падтрымцы Еўрапейскага Саюза і, магчыма, Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта варыянт, гэта сцэнар, гэта выхад. І ён магчымы праз тыдні, месяцы, год, але гэта рэальны варыянт. Калі не, ну, конечно, Лукашенко ж не вечны. Гэта ўжо другі этап. І ўсё роўна нам трэба будзе прыйсці і дамовіцца. У Польшы ў 1989 годзе адбыўся круглы стол. Ярузельскі і Кішчак, міністр унутраных спраў, катэгарычна не хацелі садзіць за стол перамову. А ў выніку селі. Магдаленка, закрытыя перамовы. А пазней адкрыты круглы стол у Варшаве. І былі гэтыя перамовы. І такіх сцэнароў мы вывучылі розныя краіны. У розных краінах было шмат. Так, але это быў падыходзячы момант, камуністычная ўлада была слабая, умяшанне СССР таксама так, вось мы кажам пра аслабленне Расіі сёння. Мы кажам пра аслабленне Расіі, узмацненне Украіны. Нават 2016 год, акно магчымасцяў, калі быў стратэгічны, ну не стратэгічны, так скажем, даволі моцны у бок Еўрапейскага Саюза крок Лукашэнкі, хлуслівы, ён падмануў, все ж таки быў звязан таксама з украінскім элементам, бо шлі перамовы Мінск-1, Мінск-2 і Беларусь, Мінск стаў сталіцай медыяцыі. Нават калі сёння не стане, бо зноў жа такі гэта легітымізацыя Лукашэнкі, нам яна не карысна, то нават у іншай краіны ідуць перамовы. Важна, каб Беларусь была бяспечнай для краін суседзяў. Гэта адпавядае іх нацыянальным інтарэсам, гэта адпавядае нашым інтарэсам і адпавядае іх нацыянальным інтарэсам. Наша задача данесці ім гэта, каб яны гэта уключылі ў парадак дня. Беларусь павінна быць падчас перамову, каб не паўтарылася гісторыя рыжскага міру, калі дэлегацыю БНР выключылі і вырашалі лёс Беларусі без БНР. Беларусь павінна быць за столом перамову і павінна быць беларускае грамадства за столом перамову. Павінна адбыцца дыалог номенклатуры з беларускім грамадствам.